Тады, калі я увайшоў у бажніцу і, зачыніўшы дзверы, стаў гутарыць з небам, з неба раптоўна ўпала маланка і раскалола бажніцу надвое. Людзі, якія прыйшлі на світанне, адбудавалі з адной палавіны бажніцу світання. А людзі, якія прыйшлі на змярканне, адбудавалі з другой палавіны бажніцу змяркання. Хадзі да нас, заклікаюць мяне адны. Гэта ж твая бажніца, ты зноў тут зможаш казаць свае словы да неба. Хадзі да нас, пераймаюць мяне другі. Гэта твая бажніца, ты зноўку тут зможаш слухаць, што кажа неба. А я ўсё стаю на тым самым месцы, здранцвелы, уражаны, праяснёны, не маючы мовы, каб гаварыць, з маланкаю ў сэрцы.